Еўразвяз сёння прыняў 18-ы пакет санкцыяў супраць Расіі і Беларусі. Ці можна цяпер казаць пра фінансавую блакаду Беларусі? Пра што сведчаць новыя інцыдэнты на беларускай мяжы з еўразвязам? Пра ўсё гэта мы пагутарым у праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І ў нашым жывым эфіры намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Добрый дзень. Добрый день, вітаю вас, вітаю гледачоў. Сёння краіны еўразвязу дамовіліся пра новы 18-ы пакет санкцыяў адносна Расіі і Беларусі за вайну ва ўкраіне. Беларусь трапіла ў гэты пакет, бо рэжым Лукашэнкі падтрымлівае расійскую агрэсію. Падрабязнасці пакуль не апублікаваныя, ёсць трохі разыходжання. Паводле тых дакументаў, да якіх мы мелі доступ раней, у спісе меліся быць 4 беларускія кампаніі. У прэс-рэлізе сёння Еўрапейскай рады гаворыцца пра 8. Гэта кампаніі, якія маюць сувязь з расійскай вайсковай прамысловасцю. Таксама і там поўная забарона на імпарт узбраенняў з Беларусі ў развяз. І апошняе гэта забарона на аперацыі з беларускімі банкамі. Поўная забарона, але раней гаворка была, магчыма, пра поўную забарону для ўсіх беларускіх банкаў. Цяпер наш карэспандэнт пацвярджае, што гэта, хутчэй, вядзецца пра толькі 4 беларускія банкі, якія раней былі пад частковай забаронай. Але я хацеў спытацца менавіта пра банкаўскую забарону. Наколькі вы лічыце такі крок абгрунтаваным? Першае, гэта важны санкцыйны пакет, які будзе мець непасрэдны ўплыў на эканоміку рэжыму Лукашэнкі. Гэта датычыць будзе перадусім таго фактара, што калі будзе рэалізаваны падыход па усталяванні стоимасці коштаў на нафту, якая павінна апусціцца да 47,6 долараў за барэль, гэта прывядзе да памяншэння даходаў бюджэту Расійскай Федэрацыі, далейшай рэцэсіі ў эканоміцы Расійскай Федэрацыі і значыцца змяншэнню магчымасцяў продажа беларускіх тавараў на рынку Расійскай Федэрацыі. І зараз Лукашенко адчувае памяншэнне магчымасцяў продажы беларускіх тавараў на расійскім рынку, а гэта з'яўляецца галоўным экспартным рынкам для Беларусі. Пасля гэтага санкцыйнага пакета такія магчымасці яшчэ больш зменшацца. І гэта важна. Наступнае, вводзіцца эмбарга на пастаўкі ўзбраенняў. Я скажу так, першы раз пытанне ўвядзення эмбарга на пастаўкі беларускіх ўзбраенняў я падняў у 2020 годзе. Гэта быў першы ліст, які я накіраваў у Еўрапейскую камісію. На жаль, нам трэба было дачакацца вайны 2022 года, і пасля гэтай вайны ўжо 3,5 года, пакуль Еўрапейскі Саюз раскашэліўся і вырашыў увесці эмбарга на экспорт беларускіх узбраенняў, на якіх зарабляе перадусім сям'я Лукашэнкі, асабіста Александр і Віктор Лукашенко, які кантралюе гэты бізнес фактычна беларускіх прадпрыемстваў і застаўляе большую частку прыбытку за мяжой. Што тычыцца банкаўскай сістэмы, мы паслядоўна выступалі на ўвядзенне санкцый на банкаўскую сістэму Беларусі ў сувязі з тым, што банкаўская сістэма выкарыстоўваецца Расійскай Федэрацыяй для абыходу санкцый, уведзеных у тым ліку ў адносінах да Расійскай Федэрацыі. Гэта будзе датычыцца, наколькі мы сёння ведаем, 4 банкаў. Гэта Белаграпромбанк, гэта Белінвестбанк, банк Мінск-Масква былы сёння Дабрабыт і Беларускі банк развіцця. Раней было ўведзена абмежаванне для іх у выкарыстанні сістэмы SWIFT. Зараз уводзіцца поўнае абмежаванне на якія-кольвек фінансава-эканамічныя аперацыі з Еўрапейскім Саюзам. Поўная фінансавая эмбарга на супрацоўніцтва з гэтымі банкамі. Гэта вельмі моцны і важны крок, і гэта сігнал для ўсіх іншых банкаў, які ў тым ліку супрацоўнічаюць з сістэмай перадачы фінансавых паведамленняў СПФС, Цэнтрабанка Расійскай Федэрацыі і спрыяюць абыходжанню санкцый у інтарэсах Расійскай Федэрацыі, падтрымліваюць агрэсію супраць Украіны. Увядзенне санкцый на 4 банкі, конечно, не блакуе магчымасці пераводу беларусамі ці кампаніямі праз іншыя банкаўскія установы фінансавых рэсурсаў. Але мы павінны зразумець, хто з'яўляецца першапрычынай. Чаму ўводзяцца ўсе гэтыя санкцыі? Першапрычына – гэта Александр Лукашенко. Першапрычына – гэта яго рэжым. Першапрычына – гэта ўнутраная, рэпрэсіўная і знешняя агрэсіўная палітыка Лукашэнкі, які свядома абраў гэтую палітыку ў адносінах да беларускага грамадства і ў адносінах да
з краін-суседзяў Украіны, падтрымліваючы агрэсію, Польши, Літвы і Латвіі, праводзячы вайну з выкарыстаннем мігрантаў. І змены гэтай палітыкі могуць прывесці і ў зменах палітыкі Еўрапейскага Саюза ў адносінах прымянення тых ці іншых санкцый. Дарэчы, вельмі важны яшчэ фактор, які варта ўзгадаць, гэта далейшая гарманізацыя санкцыйнай палітыкі. Мы выступалі за гэта з 2022 года, падрыхтавалі шмат аналітычных і канкрэтных прапаноў спецпрадстаўніку ЕС па пытаннях санкцый спадару Салівану, аб тым, што памылковы падыход з 2022 года, калі ўводзіліся адныя санкцыі супраць Расіі, а іншыя ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі, прывёў да стварэнню магчымасці абыходжання санкцый праз Беларусі ў інтарэсах Расіі. Лукашенко стаў адным з самых буйнейшых кантрабандыстаў на тэрыторыі Еўропы, які спрыяе абыходжанню санкцый. І вось гэты санкцыйны пакет, ён будзе накіраван на тое, каб абмежаваць менавіта абыходжанне санкцый. Адбудзецца гарманізацыя. Як і ацэніць у працэнтах? Раней мы называлі лічбу 90%, ўжо ўдалося дасягнуць. Магчыма, гэта ўжо набліжаецца да 100%. Ну, зразумела, закрыць усе шчыльна нерэальна, але гэта значна памяншае фінансава-эканамічныя магчымасці рэжыму Лукашэнкі. Ціск узмацняецца. Ён ведае, як пазбавіцца гэтага ціску. Трэба мяняць палітыку. Спадар Латушка, вы сказали вот такие словы «экономика режиму Лукашэнкі». Але, на жаль, мне здаецца, нельга аддзяліць эканоміку рэжыму Лукашэнкі ад эканомікі Беларусі у тым сэнсе, што грошы перацякаюць ад, так бы мовіць, рэчаў, якія патрэбныя проста звычайным беларусам да рэжыму. І ў такім сэнсе, ці можна казаць, што гэты новы санкцыйны пакет ударыць па звычайных беларусах? Ніколі не існуе санкцыйных інструментаў, якія не будуць мець уплыва на грамадства. Але па сацыялагічных апытаннях, якія праводзіліся ў мінулыя разы, вялікая частка беларускага грамадства падтрымлівае, большасць падтрымлівае змену рэжыму ў Беларусі. Каб Лукашенко спыніў сваё існаванне на тэрыторыі Беларусі як псеўда-кіраўнік, нелегітымны кіраўнік Беларусі. Большасць беларусаў, абсалютная, выступае за дэмакратычную, еўрапейскую, незалежную Беларусь, якая будзе мець добрыя адносіны за сваімі суседзямі. Большасць беларусаў не падтрымлівае агрэсію Расіі супраць Украіны, у тым ліку удзел Лукашэнкі і рэжыму і Беларусі у гэтым кантэксце супраць Украіны. І большасць беларусаў, ну не большасць, скажу так, палова беларусаў падзялілася, падтрымлівае санкцыйны ціск. Мы павінны з вами зразумець, калі мы хочам дасягнуць тых зменаў, пра якія я сказаў вышэй, у нас ёсць, на жаль, абмежаваныя магчымасці і інструменты дасягнення гэтых мэтаў. Не выключным, не адзіным, але адным з важных, вельмі моцных інструментаў з'яўляецца санкцыйная палітыка. Санкцыйная палітыка – гэта не адказнасць. Санкцыйная палітыка – гэта метад уплыву на рэжым дзеля таго, каб ён змяніў сваю ўнутраную палітыку, рэпрэсіўную і знешнюю агрэсіўную палітыку. У практыцы сучаснай Беларусі, я ўжо тады працаваў яшчэ амбасадарам, яна мела свой плён і вынікі. Людзі выходзілі з турмаў, Лукашенко шоў хаця ж бы на касметычную лібералізацыю унутрыпалітычнага жыцця ў Беларусі і змяншаў канфліктнасць, канфрантацыю з заходнімі суседзямі. Зноў жа такі, мы же не хочам, каб Еўрапейскі Саюз ці НАТО распачалі вайну супраць Беларусі і змянілі сілай рэжыму Беларусі. Гэта немагчыма, гэта ніколі не зробіць Еўрапейскі Саюз і НАТО, гэта не з'яўляецца стратэгія. Тады які інструмент у нас яшчэ ёсць? Падняць пратэст у Беларусі, выйсці на вуліцы, правесці мітынгі, дэманстрацыі. Ці хтосьці, хто глядзіць гэта відэа, лічыць сёння рэальным? Я думаю, што абсалютная больш скажуць, не, гэта нерэальна, немагчыма. Так давайте карыстацца з тымі інструментаў, якія ёсць. На жаль, уплыў гэта будзе мець, да, безумоўна, але Лукашенко не хоча, каб гэта мела ўплыў на беларусаў. Гэта таксама, я думаю, все пагадзімся. Калі ён не хоча, каб гэта мела ўплыў на беларусаў, што ён павінен зрабіць? Змяніць палітыку. Спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітзняволеных, спыніць міграцыйную вайну, спыніць падтрымліваць агрэсію супраць Украіны. І вось гэта не прывядзе да таго, што гэта будзе мець наступствы да беларускага грамадства. Мне здаецца, гэта тут вельмі лагічна, паслядоўна і ясна збудаваная стратэгія, якая павінна даць плён. На жаль, комплекс
праблем, якія наствараў Лукашенко за апошнія гады, настолькі велічэзны, што проста гэта, як было нават раней, дабіўшыся вызвалення 6 палітзняволеных праз сняцце санкцый, немагчыма. Бо тут санкции уведены за розныя фактары: за фальсификацию выборов, за порушение правоў чалавека, за палітзняволеных, за міграцыйную вайну, за захоп грамадзянскага самалёта і, галоўнае, за агрэсію супраць Украіны. З іншага боку, я не разумею тых палітыкаў, якія кажуць: беларускія хлопцы і дзяўчаты, ідзіце ваяваць ва Украіну, бо калі Украіна пераможа, пераможа ў Беларусь. І адначасова дабаўляюць, што яны супраць санкцыйнай палітыкі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Давайте адкрыем магчымасці Лукашенку гандляваць з Еўропай. А гэта значыцца адкрыць магчымасці пастаўляць тавары ў Расійскую Федэрацыю праз Беларусь, якія пазней будуць выкарыстоўвацца дзеля таго, каб забіваць не толькі украінскіх хлопцаў і дзяўчат, але таксама і тых беларускіх хлопцаў і дзяўчат, якія пайдуць бараніць Украіну. Гэта папулізм. У нас ёсць дакладная стратэгія, і я несу адказнасць за тое, што я раблю як палітык. І тады апошняе пытанне пра гэты новы 18-й пакет санкцый. Вы ўжо сказалі пра важнасць гарманізацыі так званай, то бок каб санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі былі такімі ж, як санкцыі супраць рэжыму Пуціна. На вашу думку, мэтазгодна было б увесці поўную забарону на транзакцыі для беларускіх і расійскіх банкаў, нават калі гэта моцна ўдарыць па беларусах, але канчаткова гэта моцна ўдарыць і па рэжымах? Я хочу яшчэ адзін акцэнт звярнуць увагу. Часта кажуць: ну окей, чаму тады не ўводзяцца санкцыі ў адносінах Турцыі, не ўводзяцца санкцыі там у адносінах да Казахстана, які дапамагаюць абыходзіць санкцыі. Розніца тут прынцыповая ў тым, што Турцыя дапамагае Украіне узбраеннямі. Казахстан не падтрымлівае агрэсію Расіі. Казахстан не прадстаўляў тэрыторыю сваёй краіны для агрэсіі супраць Украіны. Беларусь тут прадставіла тэрыторыю, прадстаўляе военно-прамысловы комплекс, гатовая праводзіць вучэнні, якія ствараюць пагрозы. Тут абсалютна розная геапалітычная рэальнасць і ацэнка ролі рэжыму Лукашэнкі. Таму і прымяняюцца адпаведныя санкцыйныя інструменты ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Што тычыцца поўнага фінансавага абмежавання, зразумела, што я супраць гэтага. Я за павелічэнне ціска, але мы павінны захаваць магчымасць камунікацыі, у тым ліку ў фінансавай сферы, для простых беларусаў. Бо, на жаль, менавіта і тут нясе зноў жа такі адказнасць Лукашенка. Ён раздзяліў грамадства не ментальна, не ідэалагічна, не культурна, не з пункту гледжання ацэнкі яго рэжыму. Бо я ўпэўнены, што большасць беларусаў, абсалютная большасць беларусаў не хоча, каб Лукашенко панаваў у нашай краіны, але тыя, хто выехалі, яны вымушаны былі выехаць. І вось камунікацыя паміж межамі, панад межамі павінна існаваць. Яна вельмі патрэбная для беларусаў за мяжой і беларусаў унутры краіны. Але ціск павінен павялічвацца. Ён даходзіць да той кропкі, да таго моманту, калі у Лукашенка застаецца ўсё менш і менш магчымасцяў не мяняць гэтую палітыку. Бо калі ён не будзе мяняць палітыку, гэта будзе мець ужо крытычныя наступствы для яго. Мы бачым волю еўрапейскіх палітыкаў, мы бачым, што яны не падпарадкаваліся дыктатарам, яны змаглі знайсці паразуменне ў рамках ЕС, і яны гатовы далей ціснуць на рэжымы дзеля таго, каб спыніць гэтую вайну. Нам важна выкарыстаць гэтую сітуацыю ў нашых нацыянальных інтарэсах, таксама вызваліўшы людзей і змяніўшы сістэму, якая пануе ў нашай Беларусі. Я нагадаю, што цягам гэтага жывога эфіру вы самі можаце задаць пытанне спадару Латушку ў каментарах пад гэтым відэа. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце лайк, падзяліцеся гэтым відэа, так яго пабачаць больш людзей. На гэтым тыдні Польшча выказала пратэст у сувязі з дзеяннямі Беларусі. Бутэльку з запальнай сумесю кінулі з тэрыторыі Беларусі на польскую тэрыторыю, а таксама ў нямецкім выданні «Більд» выйшаў артыкул пра тое, што зноў абвастраецца міграцыйны крызіс на беларускай мяжы з краінамі еўразвязу, і гэтым разам новы поток мігрантаў ідзе з Лібіі. Ці, паводле вашых назіранняў, можна казаць пра зноўку абвастрэння мігранцкага крызісу? Калі так, то якія вы тут бачыце фактары?
Так, безумоўна, абвастрэнне мы бачым сваімі вачыма, тое, што адбываецца і відэафіксацыя, і колькасная статыстычная фіксацыя спробаў незаконнага перайсці мяжу з Польшы, але не толькі з Польшы, але ў тым ліку і на латвійскім, на літоўскім накірунку, але перадусім з Польшай. Гэты міграцыйны крызіс, ён фактычна ніколі не спыняўся, не перапыняўся, пачынаючы з 2021 года. Былі, можа, волнообразныя сітуацыі павелічэння і памяншэння, але агульная колькасць была заўсёды па выніках кожнага года велічэзная. Зараз мы бачым значны рост. Але мы бачым таксама і рост выкарыстання інструментаў для таго, каб наносіць атакі і фізічную шкоду вайскоўцам, пагранічнікам Польшы, якія знаходзяцца на мяжы. Прыклад таго, што кінулі коктейлем Молотова, і ўжо не аднойчы. Прыклад таго, што бяруць дошкі ці там дрэва, абіваюць цвікамі і пазней кідаюць гэта ў салдат і ў афіцэраў, якія бароняць мяжу Польшы. Гэта ўсё, як сказаў міністр унутраных спраў Польшы, фактычна сарганізавана пры ўдзеле спецслужбаў рэжыму Лукашэнкі. Гэта не уласная ініцыятыва мігрантаў, я перакананы, гэта тая зброя, якая даецца ім у рукі. Ну, адное, калі чалавек бярэ падручны камень і кідае, тут яшчэ можна растлумачыць, а калі ён прыходзіць з коктейля Молотова альбо аббітай дрэвам з цвікамі і штосьці іншае і спрабуе забіць, параніць салдата, гэта, напэўна, спробы нанесці фізічную шкоду і правакацыі на мяжы. Мы бачым, што ёсць мэты ў рэжыма, які інспіруецца Крамлём. Тут Лукашенко дэманструе сваю абсалютную несуб'ектнасць. Калі б ён быў суб'ектен, його хапае армії, Міністэрства ўнутраных спраў, КДБ, пагранічнай службы дзеля таго, каб спыніць гэту міграцыйную вайну. Ён гэта не робіць, таму ён не суб'ектен, ён выконвае волю Крэмля. Мэты гэта, па-першае, дэстабілізаваць сітуацыю на мяжы, стварыць сітуацыю непрыняцця ў грамадствах еўрапейскіх палітыкі ў адносінах да гэтых рэжымаў, каб пераканаць грамадствы, што лепш умоўна прымірыцца з рэжымамі, якія яны ёсць, няхай жывуць, але галоўнае, каб не было гэтай агрэсіўнай палітыкі на мяжы, дабіцца таго, каб не функцыянавала шенгенская зона, і мы бачым, на жаль, што гэтыя наступствы ўжо ёсць. Уведзены кантроль на мяжы Польшы і Германіі, Германіі і Францыі. У перспектыве гэты кантроль можа з'явіцца на іншых мяжах Польшы, Літвы і Латвіі і гэтак далей. Гэта ўсё можа прыводзіць менавіта да таго, што свабода перамяшчэння людзей не будзе на 100% забяспечвацца ў рамках шенгенскага пагаднення. Гэта ўсё наступствы для еўрапейскага грамадства. Гэта тыя мэты, якія ставіць перад сабой рэжым Лукашэнкі. Іх мэты, каб больш рэсурсаў выдаткоўвалі гэтыя краіны на уласную абарону, на сродкаў менш аддавалі Украіне. У перспектыве гэта павінна прывесці для канцэнтрацыі часткі ўзброеных сілаў Польшы, Літвы, Латвіі, значыцца краін НАТО на тэрыторыі, якая прылеглая да мяжы, што дасць прапагандзе аргументы казаць, што нас плануюць атакаваць. Я бы не выключаў глобальнай мэты, калі Расія можа выкарыстаць гэтую сітуацыю для нанясення так званых прэвентыўных удараў па тэрыторыі краінаў НАТО. І я перакананы з улікам ідэалогіі, стратэгіі НАТО, што НАТО не мае мэтаў ні агрэсіўнага характара, ні акупацыйнага характара. НАТО не будзе ў стане адказаць на падобныя прэвентыўныя атакі тэрыторыі Польшы, Літвы і Латвіі з боку Расіі пры ўдзеле рэжыму Лукашэнкі. І гэта ўсё павінна прадэманстраваць, што НАТО неэфектыўна. Ведь стратэгічнай мэтай Крамля з'яўляецца гэта разваліць Еўрапейскі Саюз, і гэта яны спрабуюць зрабіць, разваліць НАТО, паказаць неэфектыўнасць, адсутнасць адзінства, гэта, напрыклад, знішчыць Шенген-сістэму, гэта змяніць міграцыйную палітыку. Гэта ўсё стратэгічныя мэты Кремля, і гэта тое, што адбываецца на мяжы, гэта рэалізацыя гэтых стратэгічных глобальных мэтаў. У нас уже ёсць некалькі пытанняў ад нашых гледачоў, і адно з іх: ці ёсць некае адрозненне ў поглядах палітычных структур, якія вы прадстаўляеце, спадар Латушка, з палітыкай у развязу адносна Беларусі?
Мы знаходзімся ў эфіры. Знаходзімся так, трошки Так. мы подвіслі. Глядзіце, у нас ёсць вельмі важны акцэнт, на які мы звяртаем увагу, і я, на жаль, не, можа, чую ў словах, але ў дзеяннях не бачу разумення гэтай праблемы. Можа, хтосьці з гледачоў чуў альбо чытаў у маіх сацыяльных сетках, я заўсёды кажу нашым еўрапейскім партнёрам, што першая лінія абароны Европы праходзіць не па мяжы Еўрапейскага Саюза з Беларусію, значыцца мяжы Польшы, Літвы і Латвіі з Беларусі, а менавіта ў беларускім грамадстве. І падтрымка беларускага грамадства, якое хацела бы жыць у незалежнай дзяржаве, у дэмакратычнай свабоднай дзяржаве, у якой няма рэпрэсій, якое хацела бы выбар зрабіць у бок дэмакратыі, гэта павінна быць першым элементам стратэгіі бяспекі Еўропы. І для гэтага нам не трэба купляць знішчальнікі ці леапарды. Нам трэба мець фінансавую, інфармацыйную падтрымку у супрацоўніцтве, у распаўсюджванні праўдзівай, альтэрнатыўнай, незалежнай інфармацыі ў беларускім грамадстве, даступнасці гэтай інфармацыі. Бо з іншага боку мы бачым, што робіць Расійская Федэрацыя. Яна выдаткоўвае велічэзныя сродкі, каб рэалізаваць стратэгію рускага міра на тэрыторыі Беларусі. І, на жаль, але гэта факт, сённяшняя нелегітымная ўлада з'яўляецца прарасійскай уладай на тэрыторыі Беларусі. Незаконнай уладай, але абсалютна прарасійскай. Вось тут мы не бачым разумення важнасці гэтага элемента абароннай стратэгіі Европы. Наступнае, што мы, на жаль, не можам дабіцца ад партнёраў адкрыцця большай колькасці памежных пераходаў для людзей. Мы выступаем за то, каб абмяжоўваць эканамічныя магчымасці рэжыму Лукашэнкі, ціснуўшы на яго, каб ён змяніў палітыку. Калі зменіць палітыку, адразу можна гаварыць і аб адкрыцці гэтых эканамічных дадатковых магчымасцяў. Але на сённяшні дзень важна не закрываць Беларусь у Паўночнай Карэі 2.0 у цэнтры Еўропы. І гэты тэзіс мы даводзім як на кансультатыўнай групе з Еўрапейскім Саюзам, так і падчас двухбаковых сустрэч. У панядзелак у меня будзе сустрэча з першым намеснікам міністра замежных спраў Польшы. На кожнай сустрэчы я акцэнтую увагу і прапануем ад імя кабінета канкрэтныя алгарытмы, як гэта трэба рабіць і як дасягнуць. На жаль, мы бачым толькі кіўкі галавы, агульнае разуменне ў аналітычным асяроддзі, з якім мы сустракаліся апошнім часам, напрыклад, у Польшы з усімі буйнейшымі аналітычнымі цэнтрамі, але ў рэалізацыі, у канкрэтных дзеяннях гэтай стратэгіі, гэтага падыхода мы на сённяшні дзень усё ж такі не бачым. Заўсёды мы можам чакаць большага, але мне здаецца, што нашы партнёры не выкарыстоўваюць нават тыя магчымасці, якія ў іх ёсць. Паглядзім, які рэсурс даецца на Украіну, і мы не дыскутуем, Украіна павінна атрымліваць гэты рэсурс, але на Беларусь даецца 0,000 і такія там 10, 100, 1000% ад гэтага. І гэтыя сродкі патрэбны на працу з беларускім грамадствам. Гэта важна. Важна пытанне адказнасці. Таксама я магу сказаць, што тут у мяне ёсць у нейкім сэнсе, не тое, што незадаволенасць, але фрустрацыя. Калі мы кажам пра прабудову еўрапейскай краіны на прынцыпах дэмакратыі, да чаго мы хочам прыйсці, то калі гэтая дэмакратыя не базуецца на нормах міжнароднага права і не выкарыстоўвае міжнароднае права для прыцягнення да адказнасці за злачынства, узнікае пытанне ў грамадства. А да чаго мы імкнемся? Калі Лукашенко абвінавачваецца, мы дакладна ведаем, ёсць агульна-грамадска-палітычная згода, згода ў большасці юрыдычных экспертаў, юрыстаў, што ён здзейсніў злачынствы супраць чалавечнасці, супраць беларусаў, злачынства агрэсіі, злачынства выкрадання украінскіх дзяцей, акт захопу грамадзянскага самалёта, міграцыйную вайну. А за гэта не наступае адказнасць. Вось тут узнікае пытанне. Дарэчы, я забыўся сказаць, вось прэм'ер-міністр Польшы яшчэ 1 ліпеня ў экспазе ў парламенце Польшы казаў, што будзе вельмі жорсткі і непрыемныя крокі ў адказ на тую вайну, якую вядзе Лукашенко на мяжы Польшы супраць Польшы. Учора гэта пацвердзіў міністр унутраных спраў Польшы Сіманяк, што будуць адпаведныя адказы. Мы павінны разумець, што гэтай краіны рэагуюць на тую палітыку, якую праводзіць Лукашенко. І тут не віна дэмакратычных сілаў, не віна грамадства, але, на жаль, яны вымушаны рэагаваць на
агрэсіўныя военные фактычна узброеных людзей, выкарыстоўваючы дзеянні супраць інтарэсаў гэтых краін. Ну зноў жа такі, пакуль гэта дэкларацыя, пабачым, якія будуць зроблены крокі. Спадар Латушка, на гэтым тыдні апублікавалі індекс мэтаўстойлівага развіцця ААН. У 2021 годзе, калі гэта публікавалі апошні раз, у Беларусі было вельмі высокае 24е месца, але цяпер даволі высокае 32е. Недзяржаўныя эксперты кажуць, што ў Беларусі катастрафічная сітуацыя з правамі чалавека, якая недастаткова ўлічваецца ў гэтым рэйтынгу. Але нават калі адкінуць, так бы мовіць, пакінуць у баку сферу правоў чалавека, ці можна казаць, што эканамічная сацыяльная сістэма ў Беларусі настолькі устойлівая, паспяховая, як пра гэта кажа ўлада? Ну, калі я працаваў амбасадарам у Францыі, я нейкае дачыненне меў да менавіта гэтых паказчыкаў, і я памятаю, як мы займаліся лабаваннем гэтага пытання ўспрыняцця. Але мы павінны зразумець, і мне падаецца асноўнае, што бярэцца пры ацэнцы сітуацыі ў Беларусі. Гэта ўсё ж такі тое, што было зроблена ў савецкі час. Створана была даволі моцная сацыяльная інфраструктура, якая, конечно, з пункту гледжання якасці не адпавядала еўрапейскім сусветным стандартам, але гэта інфраструктура, яна забяспечвае і нейкія там пункты дадатковыя ў ацэнцы Беларусі з пункту гледжання індекса ўстойлівага развіцця Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Ну, напрыклад, давайте возьмем по колькасці там шпіталёў ці паліклінік. Ну, зразумела, калі мы параўнаемся з нейкай афрыканскай краінай, ну, Беларусь тут будзе выглядаць значна лепш. Калі мы глядзім пра даступнасць электрычнасці, ну, мы ж не можам параўнацца з нейкай, можа, азіяцкай ці зноў-такі афрыканскай краінай. Калі даступнасць вады, таксама, калі мы будзем параўноўвацца, тут будзе ўсё ў плюс. Так што тут пытанне, з кім параўноўваць і што рэальна бярэцца пры ацэнцы. Але калі мы паглядзім на альтэрнатыўную справаздачу, наколькі я знаёміўся грамадзянскай супольнасці, я рабіла Ірына Панядзелак, то якраз такі яна дэманструе тое, што не ўлічваецца пры акрэсленні гэтага месца ва ўстойлівым развіцці Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Ну, зразумела, не ўлічваецца праваабарончая тэматыка, не ўвялічваецца колькасць смерцяў падчас ковіднай эпідэміі, не ўлічваецца дамашняе, хатняе насілле, якое ажыццяўляецца ў адносінах да жанчын, адносіны да палізняволеных, незалежныя сродкі масавай інфармацыі, адсутнасць магчымасць функцыянавання на тэрыторыі Беларусі. Ну і гэтак далей. Так што тут гэта ўсё ж такі вельмі умоўна і адносна. Я думаю, кожны беларус і беларуска могуць самі ацэніць, наколькі яны адчуваюць сваё сацыяльнае ці эканамічнае палажэнне, сацыяльна-эканамічнае палажэнне добрым, якасным, ці лічаць яны, што дзяржава забяспечвае ўсе базавыя стандарты ў сферы медыцыны ці ў сферы адукацыі і гэтак далей. Я нагадаю, вы самі можете задаць пытанне спадару Латушку падчас нашага жывога эфіру, і я зачытаю каментар ад Тацяны Лукашук. Усё добра ў беларусаў абыякавых унутры краіны. Працуюць, высокія зарплаты, ўсё даражае, ходзяць у рэстараны, ездзяць у Турцыю, Эміраты, ім начхаць на палітзняволеных. Пакуль людзі ў турмах ціснуць, давіць і раздавіць тараканаў. Мы павінны думаць толькі пра палітычных палонных, тыя, хто на волі выжывуць. Ці пагадзіліся б вы з такімі разважаннямі? Ну, па-першае, што ў Беларусі для большасці людзей дастаткова нармальныя эканамічныя ўмовы, а другое, што трэба думаць пра людзей, якія ў турмах, і не думаць пра тых, хто на волі. Ну, першае, што тычыцца добрых эканамічных умоў, так сапраўды мы наглядаем з вами рост заработнай платы, але з іншага боку мы бачым макраэканамічную сітуацыю, якая вельмі моцна пагаршаецца. Апошнія дадзеныя Белстатам, нават Белстатам, які ніколі не кажа праўду, і яшчэ нават калі я працаваў у ўрадзе, я памятаю, як дамалёўваліся гэтыя працэнтныя пункты дзеля таго, каб міністра не знялі з пасады, і прэм'ер-міністр захаваў сваю пазіцыю, каб схлусіць Лукашенко. Так сёння там шмат хлусні, але гэтыя дадзеныя нават паказваюць, што за май падзення прамысловасці гэта 3,5%. Гэта за май месяц. Увогуле рост прамысловай прадукцыі з пачатку года гэта 0,3%. Гэта значыцца пагрэшнасць, гэта нулевы рост. Калі мы паглядзім на сферу сельскагаспадарчай вытворчасці, там
за першае паўгоддзе мінус 2,7%. Фактычна цягне эканоміку ўверх. Гэта надутая эканоміка. Гэта тое, што друкуецца рублі, тое, што гэта не падтрымліваецца вытворчасцю працы, і гэта шмат у чым завышаныя заробкі на сённяшні дзень, якія ў выніку могуць справакаваць сітуацыю, здаецца, 2010 ці 2011 года. Памятаеце, калі быў віцэ-прэм'ерам Пракаповіч, які шмат друкаваў грошай, пераконваў урад, яны ўкідваліся ў пустую ў эканоміку, пазней гэта абрушыла курс долара США, і нацыянальная валюта фактычна паменшылася ў сваіх коштах. Так што гэта крытычная сітуацыя, якая нарастае. Мінімум можам сёння сказаць, што гэта застой. Напэўна, застой, гэта не развіццё, бо няма базавых пунктаў для роста. Няма інвестыцый, няма, значыцца, новых тэхналогій, няма кадравага патэнцыялу. Нават учарашнія дадзеныя такія адносна ацэначныя, бо няма статыстыкі, яна засакрэчана, колькі людзей пакінула Беларусь, 1 200 000 па гэтых ацэнках, скажем так, па карыстанням з транспартных паслуг. Я бы все ж таки тут хацеў удакладніць, гэта менавіта разлікі такія тэарэтычныя на аснове транспартных паслугаў. Можна сказаць, што пасля ковіду людзі змянілі свае звычкі, і все ж таки лічба іншая, магчыма, нашмат меншая. Але дадзеная Арганізацыя Аб'яднаных Нацый на пачатак года, это экспертная група, 600 000 беларусаў пакінула. Так што мы можам казаць пра гэты 600 000, мільён, які паехалі не толькі ў Еўрапейскі Саюз, яны же паехалі ў тым ліку і Расійскую Федэрацыю. Гэта няма гэтых кропкавых кропак для росту эканомікі. У гэтым з'яўляецца праблема. Таму сёння гэта надутая эканоміка. Як яна далей спрацуе, будзе залежаць у тым ліку, наколькі эфектыўны гэта будзе санкцыйны інструмент. Калі будзе рэцэсія ў Расіі, калі будзе паменшана магчымасць продажы тавару, гэта ўсё будзе нарашваць гэтыя праблемы. Што тычыцца думаць пра ўсіх беларусаў ці толькі пра палітзняволеных, я дзякую за падтрымку той, хто напісаў гэты каментар, бо гэта наша стратэгія ціску, максімальнага ціску на рэжым Лукашэнкі. Але мы павінны зразумець, што наша агульная стратэгія з'яўляецца незалежная, дэмакратычная, вольная, еўрапейская Беларусь, дзе няма рэпрэсій і палітзняволеных. Гэта было ідэі тых, хто ствараў незалежную Беларусь у 90-е, Рэспубліку Беларусь. Пазней гэта было ідэі на працягу 30 гадоў панавання Лукашэнкі. Да 2020 годзе мы ўсё ж таки выйшлі не па пытанню палітзняволеных, мы выйшлі за тое, каб змяніць гэты рэжым, гэтую сістэму. Але, зразумела, жыццё чалавека, яго здароўе заўсёды пры кожнай сітуацыі павінна быць прыярытэтам. Таму мы і кажам, напрыклад, камунікацыі ва ўмовах ціску, ва ўмовах нарошчвання ціску. Вось калі гэты ціск яго ў куток ставіць, калі абмяжоўвае яго поля зроку, вось тады гэта магчымасць да змены яго палітыкі. Бо іншых інструментаў, я кажу, вуліцы у нас сёння няма. У нас няма іншых, у нас ёсць патэнцыяльная пагроза адказнасці, у нас ёсць санкцыйная палітыка, але змагацца трэба за палітзняволеных. Я думаю, што Лукашенко вымушаны будзе пайці на гэта. Гэта ўжо сведчанне сучаснай беларускай гісторыі. Санкцыі ўплывалі на яго, і ён вызваляў палітзняволеных, ішоў на касметычную лібералізацыю. Але нам не патрэбна толькі касметычная лібералізацыя, нам патрэбны сістэмныя змены. На пачатку гэтага тыдня прэзідэнт ЗША Дональд Трамп зрабіў заявы адносна Расіі. Ён трохі змяніў сваю рыторыку, заявіў, што калі цягам 50 дзён не будзе мірных пагадненняў, ён увядзе высокія мыты супраць Расіі. Таксама ён анансаваў пастаўку 17 сістэмаў Пэтрыят ва ўкраіну і таксама анансаваў дамову з НАТО пра тое, што амерыканцы будуць пастаўляць зброю ў краіне, а еўрапейскія краіны НАТО будуць за гэта плаціць. На вашу думку, вось гэтыя заявы Трампа неяк паўплываюць на сітуацыю ў вайне паміж Расіяй і Украінай і неяк дапамогуць украінскаму боку? На сённяшні дзень мы бачым адваротнае. Расія павялічвае маштабы наступлення на тэрыторыі Украіны, і Расія павялічвае абстрэлы мірных гарадоў. І нават мэтава проста знішчае
гарады, атакуе мірных жыхароў Украіны ў тых ці іншых рэгіёнах Украіны. Так што все адбываецца абсалютна наоборот, чым гэта планаваў Трамп. Але мы бачым змену, у тым ліку у рыторыцы прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Конечно, гэта важная палітычная заява. Гэта важна, і гэта палітычна трэба ацэніць. Але ўсе мы чакалі большага, чым гэтай заявы, дэкларацыі ўвядзення санкцый праз 50 дзён, ну ўжо менш, чым 50 дзён, і рашэння, якое звязана з пастаўкамі сістэмаў Патрыёт ці іншае ўзбраення ва ўкраіне. Гэта важна, але вось у кантэксце гэтага ультыматума, які пастаўлены, все ж таки мы бачым, што ён пакуль не спрацоўвае, а спрацоўвае наадварот. Мы таксама чулі з вами, здаецца, заяву прэзідэнта США, калі ён не пабачыць нават на працягу гэтага перыяда, што Расія гатова ісці на перамовы, то ён можа ўвесці гэтыя санкцыі і раней. Ну і я лічу, што так трэба рабіць, бо іншай мовы агрэсары не разумеюць. Конечно, Трамп не станець на пазіцыю Байдена, калі ён стратэгічна выступаў на баку Украіны, стратэгічна падтрымліваў Украіну ўзбраеннем і санкцыйнай палітыкай. Хаця зноў жа такі мы можам крытыкаваць з вами, што санкцыі не ўводзіліся маштабна, не ўводзіліся хутка, прэвентыўна, што ўзбраенні не пастаўляліся рэгулярна, што былі перапынкі з паставамі ўзбраенняў, гэтак далей. Але ўсё ж такі Трамп на першым перыяду быў бліжэй, хутчэй, да пазіцыі Расіі. Пазней ён перайшоў у нейкі нейтралітэт. Зараз он все ж таки хаця бы дэкларатыўна прадэманстраваў накірунак бліжэйшы да Украіны, да пазіцыі Украіны. Ну дай Божа, што гэта будзе все ж таки стратэгічным рашэннем Трампа. Я думаю, што ўплывае моцна на яго рашэнне і генеральны сакратар НАТО, і лідары Германії, Великабрытаніі, магчыма Францыі, які перманентна ведуць камунікацыю з Трампом. Ну і як аказалася, нават і жонка прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі таксама паўплывала на яго рашэнне. А як вы бачыце, наколькі вось гэты кантэкст адносінаў паміж Расіяй і ЗША, наколькі кантэкст адносінаў паміж Пуцінам і Трампам уплывае на перамовы, якія Злучаныя Штаты нібыта вядуць пра магчымае вызваленне беларускіх палітвязняў? Вось нядаўні прыезд прадстаўніка прэзідэнта ЗША Кіта Келага ў Беларусь прывёў да вызвалення 16 палітычных вязняў. Гаварылася пра тое, што ў прынцыпе ёсць нейкія іншыя дамовы. Як гэта уплывае, як вы это бачыце? Перша, мы павінны быць рэалістамі, і, на жаль, калі мы кажам пра жыццё людзей, тут нельга выкарыстоўваць лічбы, але статыстыка ўсё ж такі, яна негатыўная, яна адмоўная. Праваабаронцы на мінулым тыдні публікавалі дадзены, што 105 чалавек было вызвалена з пачатку года, а 167 атрымалі статус новых палітзняволеных. Але жыццё кожнага і кожнай, яно вельмі важнае. Зразумела, што мэтай візіта Келага ў Беларусь не былі беларускія палітзняволеныя. Гэта таксама вельмі прагматычна трэба зразумець. Галоўнай мэтай гэта былі размовы пра пытанні вайны і міра, ролю Лукашэнкі ў агрэсіі супраць Украіны і папярэджванне яго аб наступствах, якія могуць наступіць для яго, калі ён будзе працягваць падтрымаць агрэсіўную палітыку Расійскай Федэрацыі. Гэта у тым ліку ў кантэксце вучэнняў Захад-2025. І Келаг хацеў атрымаць гарантыі з боку Лукашэнкі, што гэтыя вучэнні на тэрыторыі Беларусі не будуць выкарыстаны чарговы раз для нападзення на тэрыторыю Украіны альбо краіны Еўрапейскага Саюза, альбо стварэння моцнай пагрозы такога нападзення, бо гэта таксама будзе прымушаць Украіны, у тым ліку заходняй краіны, сцягваць свае рэсурсы да межаў Беларусі для патэнцыяльнага супрацьстаяння, калі такая агрэсія бы адбылася. Таму я думаю, гэта было галоўнай тэматыкай. Яшчэ раз паўтаруся, важна, што адбываецца камунікацыя. Камунікацыя ва ўмовах ціску, яна можа даваць свой плён і вынік, але пераацэньваць гэта немагчыма. Нельга, таму што Лукашенко не змяніў сваёй рэпрэсіўнай палітыкі. Пасля візіту Кіта Келага мы чытаем з вами, ідуць масавыя суды і затрыманні ў Мінску, сёння публікаваны масавыя суды і затрыманні ў Гародні. Колькі у нас нават Олег Хаменко, якога я
ведаю асабіста, лідар групы Палац трапіў у турму. І колькі такіх прыкладаў, зноў жа такі дзесяткі людзей асуджаны, затрыманы, арыштаваныя, прызнаны кабінет тэрарыстычнай арганізацыі, экстрэмісцкімі структурамі прызнаныя новыя пазаўрадавыя арганізацыі. Тут няма ніякай мовы пра змену палітыкі Лукашэнкі. На што рэагаваць? І я лічу, што вельмі слушна адрэагаваў Еўрапейскі Саюз. Мы прынялі да ведама тое, што адбылося, факт вызвалення палітзнявольных. Пакуль ацэньваць няма чаго. Я размаўляў з еўрапейскімі палітыкамі, дарэчы, і з амерыканцамі пасля гэтага. У амерыканцаў ёсць абсалютна разуменне таго, што Лукашенко першы пачаў тое, што пачаў унутры Беларусі, і ён першы павінен гэта скончыць. Ад яго залежаць крокі, і ўсе чакаюць крокі больш значныя. Гэта значыцца сотні палітзнявольных. І я спадзяюся, што гэта адбудзецца. У еўрапейцаў таксама такі падыход, але ў іх больш комплексная ацэнка. Лукашенко ж тым ліку і вядзе вайну, Лукашенко падтрымлівае агрэсію, вядзе вайну на межах з Еўрапейскім Саюзам. Тут ён павінен таксама зрабіць моцны кропік, каб змяніць сваю палітыку. Занадта комплексная гэтая праблема. Яна не такая лёгкая і простая, калі хтосьці выходзіць у эфір і кажа: вось давайте пра гэта гаварыць, пра гэта не будзем гаварыць. Так не атрымаецца, у дыпламаты не атрымаецца. Тое, што адбылася гэтая сустрэча, яна абумоўлена геапалітычнымі зменамі на той момант. На той момант пачаўся дыялог паміж Масквой і Вашынгтонам. Путін і Трамп пачалі размаўляць, Лаўроў і Рубіо сустракаліся. І гэта дало магчымасць Лукашэнку правесці гэтую камунікацыю. Калі будзе страчана гэтая камунікацыя паміж Масквой і Вашынгтонам, я хутчэй сумняюся, што у Лукашенка зможа тут выкарыстоўваць гэты трэк пры маўклівай згодзе альбо нават акцэптацыі Крамля. Я перакананы, што гэта сустрэча адбылася, напэўна, пры згодзе Крамля. Не ўяўляю сабе, што Лукашенко садзіцца са спецпасланнікам прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі і абмяркоўвае, як Расія павінна спыніць вайну, што павінна зрабіць Украіна, што павінен зрабіць ЗША, што павінен зрабіць Еўрапейскі Саюз. Ён будзе размаўляць пра інтарэсы Расійскай Федэрацыі і апрацоўваць нейкую стратэгію, не дамовіўшыся пра гэта Пуцінам. Я ў гэта не веру. Ён балтлівы чалавек, ён можа шмат нагаварыць ад сябе, але галоўныя тэзісы, наратывы, я перакананы, ён узгадніў з Крамлем. Нагадаю, з намі намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Дзякуй вам вялікі за гэтую гутарку. Дзякуй за запрашэнне. І нагадаю, што вы можете самі падзяліцца гэтым відэа, паставіць пад ім лайк, гэтак яго пабачаць больш людзей, але толькі калі для вас гэта бяспечна. Заставайцеся са свабодай.